Ваша Экселленция, уважаемые каплицы святой Филомены, вельмі символічна, що ви прибули на нашу Волынскую землю менавіта ў гэты юбілейны год, як сімвал любимой надії. Мы спадзяёмся, што сёння мы яшчэ раз зможам разам з вами с открытым сердцем суместной молитвы и вашего благословенства. У мещерского года возвещается славить каплицы святой Филомены. Культурно тут должно спокойно уйти нам, бо святыни дар Божий бесценный. Твой урочисто с небесной страной и сердечно для нас запрощаем, как помолиться и отвечать душой, усіх і кожного щиро чекаю. Ваша Экселленция, у год 13-годовой мученицы Филомены мы хотим попросить вас разом с детками запустить 13 поветренных шаров, як символ нашей памяти и духовного яднания. На 3-4, да? 4. А зараз веточки от наших деток. Ой, всякую великую. Всякую. Мантлика дорогу, чуй слово. Дай мне, Мария, Божа сина, тягой вандровський на кожний день. Возможний мені, Господу для долі, правду той сили, що
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Похваленый Иисус Христос. Шчыра гэтымі словамі вітаю ўсіх вас, улюбёныя парафяне, шаноўныя госці, якія сёння прыбываем да гэтай прыгожай святыні у гонар святой Філамены, дзевы і мучаніцы. Вельмі сардэчна вітаем сярод нас дастойнага госця, да якога мы ўсе рыхтаваліся, шаноўнага ксяндза біскупа нашага ардынарія. Экселенцыя, вітаем вас у нашай святыні. Як вы сказалі ўжо ў закрыстыі, вы не першы раз тут калісьці былі, але як біскуп на гэтай зямлі вы першы раз. Таму вельмі радуецца наша сэрца, што вы знайшлі час заглянуць у гэты куток нашай гродзенскай дыяцэзіі, на менавіта гэты ўзгорак, дзе знаходзіцца прыгожая святыня 18 стагоддзя. Пачаткова яна была ўзведзена як кальвінскі збор, які прыналежаў роду кардзісаў. Але з часам, праз век, у 19 стагоддзі гэтая сям'я перайшла ў веравызнанне рымска-каталіцкага касцёла і звярнуліся ў Вільнюс да тагачаснага мітрапаліта, каб надаў тытул, пасвяціў як каталіцкая святыня, і біскуп надаў тытул святой Філамены, таму што ў 19 стагоддзі якраз была кананізацыя гэтай 13-гадовай мучаніцы з першых стагоддзяў. Гэтая святыня была менавіта радавою да 44 года, пакуль не загінуў трагічна ксёндз Ігнацый Кардзіс, які прыналежаў да гэтага роду. І ў тэстаменце ён напісаў, што яе, гэту святыню, перадаць трэба ў парафію варнянскую пасля яго смерці. Але, на жаль, яна толькі прабыла парафіяльнай святыняй да 48 года, калі наш касцёл і гэту капліцу і дом святара саветы забралі. І гэта святыня была ў заняпадзе да 2000 года. У 2001 годзе тут упершыню была рэкансакрацыя гэтага будынка. І у 2021 годзе біскуп ардынарый тагачасны Александр Кашкевіч вярнуў тытул святой Філамены, і сёння мы адзначаем, экселенцыя, 5-й раз у нашай супольнасці гэтую прыгожую урачыстасць святой Філамены. Прашу вас, экселенцыя, ахвяраваць нашу мадлітву за нас, тут усіх прысутных, за нашу супольнасць парафіяльную, за ўсіх, хто штонядзельку на урачыстасці сюды прыходзяць у гэту капліцу мадліцца. Бы добры Бог усім нам благаславіў, адорваючы патрэбнымі дарамі і ласкамі. Вельмі сардэчна прагну прывітаць прыбылых капланаў, ксяндза доктара Віталія Сідорка, вікарыя біскупа з Ліды, Лідскай фары прабожча, які разам з ксяндзом біскупам прыехаў да нас. Вітаю сардэчна нашага былога пробашча, ксяндза Здзіслава Пікула, які тут, на нашай зямлі, варнянскай парафіі, 24 гады быў прабожчым. Цешымся, ксяндз Здзіслаў, што вы прыехалі да нас. Вітаю сардэчна ўсіх капланаў, ксяндза Александра Семінскага, пробашча з Кемялішак, ксяндза каноніка Юзафа Занеўскага, пробашча з Жупран, ксяндза Паўла Ствала, пробашча з Гірвят, ксяндза каноніка Леонарда Станкоўскага, пробашча з Солаў, айца Ігнація Падарэцкага, вікарыя з санктуарія у Гудагаі, ксяндза Анатолія Захарэўскага, майго брата, пробашча віцэдзекана і пробашча з Міхалішак, ксяндза Паўла Гардзейчыка, пробашча з Жодзішак, віцэдзекан з Маргоньскі, ксяндза каноніка Яцыка, нашага сябра з Віцебскай дыяцэзіі, з
камайскай парафіі, які да нас заўсёды прыязджае. Вітаем таксама ксяндза нашага дзекана, які спавядае нашага каноніка Юзафа Багдзевіча, вікарыя біскупа нашага рэгіёну Смаргонскага. Напэўна, яшчэ святары многія хацелі бы быць, але даедуць, бо вячэрні маюць свае набажэнствы. Вітаю нашых клерыкаў, гасцей, клерыка Михаіла з Смаргоні і клерыка Дамініка з гальчанскай парафіі. Міністрантаў, моладзь і вас, шаноўныя госці. У нас у капліцы ёсць кола ружанца святой Філамены і вось заляторка Кацярына Драневіч разам са сваёй двадцаткай прагнуць заносіць малітвы да святой Філамены, і мы просім для іх Божых дароў. Няхай гэтай двадцаткі, якія моляцца, Пан Бог благословіць, а прыналежыць да гэтай двадцаткі Драневіч Кацярына, Сянюць Людміла, Статкевіч Галіна, Ількевіч Наталья, Михайловская Лілія, Карчаўская Віолета, Сянюць Тацяна, Салавей Ірына, Бумбуль Галіна, Пляўга Галіна, Забродская Марія, Савіцкая Марія, Кежун Вольга, Цайка Галіна, Шчаглова Алена, Богданович Галена, Малочка Галіна, Каўпак Анна, Кавалеўская Галіна і Каўпак Марія. У ваших інтенціях справує один со святароў таксама Еўхарыстыю. Экселленцыя, просім przewodniczyć нашай урачыстасці. Глибоко поважаныя святары у сваіх тытулах і годнасцях, мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія парафіяне, на чале з вашым пробашчам, ксяндзом Віктарам, шаноўныя госці, клерык, служба алтара. Сапраўды перажываем цудоўны дзень, вялікую урачыстасць у вашай парафіі. Я ўдзячны Богу, што магу быць разам з вами, маліцца з вами і маліцца за вас. Сёння узгадваем і аддаем пашану нашай святой Філамене. Кожная біяграфія святога кажа нам аб тым, што нагадвае нам аб тым, прыпамінае, што і наше пакліканне – гэта святасць. Таму гэтую святую імшу прагну цэлебраваць у інтэнцыі кожнага з вас, тут прысутных, у інтэнцыі вашай супольнасці парафіяльнай на чале з вашым душпастарам, у інтэнцыі блізкіх вашаму сэрцу, каб мы ўсе ішлі вось дарогай святасці. Як узгадаў ваш ксёндз пробашч, гэты касцёл, ён можа невялікі, але вельмі утульны. Ён таксама вельмі моцна кажа аб тым, што мы ўсе як адна сям'я, сям'я дзяцей Божых. Нас сабраў тут Бог, каля алтара. Ён прысутны, жывы Бог. Ён прыйдзе да нас у сваім слове. Ён прыйдзе да нас у сакраменце Еўхарыстыі і накорміць нас сабой. Каб мы не стаміліся на гэтай дарозе святасці, каб мы дасягнулі гэты цэль, мэту нашай зямной вандроўкі, якім ёсць сам Бог, якім ёсць жыццё вечнае. Таму малюся за кожнага з вас, просячы Бога аб благаслаўленні для вас, для вашых сямей, блізкіх вашаму сэрцу, для ўсіх хворых, якія не маглі прыйсці на гэтую святую імшу. Каб Бог благословіў, умацаваў нас на дарозе веры, надзеі і любові. Прашу таксама аб апецы Найсвяцейшай Марыі Панны, і няхай наша заступніца, святая Філямена, заступаецца за нас, выпрошвае у Бога для кожнага з вас патрэбныя дары і ласкі. На пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усімагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуецца над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами.
Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойча всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, який береш на себе грехи свету. Прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим, Бога, Отця. Молимся. Добрый Боже, Ты, что год дозволяешь нам с радостью успоминать святую Филомену, якая зяє для нас прикладом чистині і отваги, учини ласкаво, каб праз яе заслуги мы атрымалі дапамогу у штодзённых выпрабаваннях, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою живе і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянов. Браты, я ўсё лічу стратаю дзеля перавагі пазнання Христа Езуса, майго Пана. Дзеля яго я ўсё страціў і лічу смеццем, каб набыць Христа і апынуцца ў ім не са сваёю справядлівасцю, якая паходзіць з закону, але з тою, якая паходзіць з веры ў Христа, са справядлівасцю ад Бога, заснаванай не на веры, каб пазнаць яго і моц ягонага ўваскрасення і саўдзельнічаць у цярпеннях ягоных, прыпадабняючы да ягонай смерці, каб нейкім чынам дасягнуць уваскрашэння з мёртвых. Не тое, каб я ўжо атрымаў гэта і ўжо стаў дасканалым, але я імкнуся атрымаць тое, дзеля чаго мяне здабыў Христус Езус. Браты, я не лічу, што ўжо атрымаў гэта, але толькі забываю тое, што за мною, і сягаю да таго, што наперадзе. Паводле мэты імкнуся да высокага паклікання Божага ў Христе Езусе. Гэта Слова Божае. Паглядзі, дачка, і схілі сваё вуха. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Паглядзі, дачка, і схілі сваё вуха. Паглядзі, дачка, і схілі сваё вуха. Паглядзі, дачка, паслухай, схілі сваё вуха. Забудь народ свой, дом твайго Отца. Король прагне твоей прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму.
Погляди, дочка, и схили свое ухо. Полная славы выходит дочка короля, оденье вышито золотом, у вышитым оденье ведут ее до короля. Зюю дзяўчаты сяброўкі яе уваходзяць да яго. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Замест айцоў твоих будут твои сыны, ты установишь их валадарамі па ўсёй зямлі. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Першого послання святого апостола Павла да Коринтянам. Поглядите, браты, на покликанье ваше. Няшмат сярод вас мудрых паводле тела, няшмат моцных, няшмат высокородных, але Бог выбраў неразумное свету, каб асароміць мудрых, і слабое свету выбраў Бог, каб асароміць моцных, і безродное свету, і пагарджанне, і тое, чаго нема, выбраў Бог, каб знішчыць існае, каб ніякае цела не выхвалялася перад Богам. Праз яго і вы існуеце ў Хрысце Езусе, які стаў для нас мудрасцю ад Бога і справядлівасцю, і пасведчаннем, і адкупленнем, каб было, як напісана: «Хто хваліцца, няхай хваліцца ў Пану». Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Гэта мудрая пана сустрэла пана ў чуванні. Калі прыйшоў пан, яна ўвайшла з ім на вяселле. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Езус расказаў сваім вучням такую прыпавесць. Валадарства нябеснае будзе падобна да 10 паннаў, якія, ўзяўшы свае светачы, выйшлі насустрач жаніху. 5 з іх былі неразумныя, а 5 мудрыя. Неразумныя, ўзяўшы свае светачы, не ўзялі з сабой алею. Мудрыя ж разам са светачамі сваімі ўзялі алею пасудзіны свае. Калі жаніх спазняўся, то задрамалі ўсе і паснулі. Але сярод ночы ўзняўся крык: «Вось жаніх, выходзьце яму насустрач!» Тады ўсталі ўсе панны гэтыя і прывялі ў парадак светачы свае. Неразумныя ж сказалі мудрым: «Дайце нам вашага алею, бо нашыя светачы гаснуць». А мудрыя адказалі: «Каб хапіла і вам, і нам, пайдзіце лепш да тых, хто прадае, і купіце сабе». Калі ж пайшлі яны купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, якія былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле і зачыніліся дзверы. Пасля прыходзяць і астатнія панны ды кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Это слово Пана.
Глубокоповажанные святары, служба алтара, милованные в Христе Пану браты и сестры, дорогая молодь, любые детки, сябры. Пераживаем сапраўдны фэст, адпуст. І хацелася б яшчэ раз падзякаваць шчыра за вось гэтыя словы прывітання, ввогуле прывітанне такое цудоўнае, і за гэтыя кветкі, якія далі мне дзеткі вашыя. Сапраўды перажываем вялікае свята, і сэрца наша напоўненае радасцю. Крыніцай гэтай радасцю з'яўляецца Бог. Сёння ваша мясцовасць, Варона, жыве, можна сказаць, такім асаблівым рытмам. У такія ўрачыстыя дні нашыя вёскі ці аграгарадкі становяцца падобнымі да вялікай сям'і. Людзі сустракаюць адзін аднаго, вітаюцца, прыязджаюць родныя здалёк, гучыць смех дзяцей, звон касцельных званоў, якія запрашаюць нас на сустрэчу з Богам. І таму, дарагія мае, адпуст — гэта не проста прыгожая традыцыя. Гэта сустрэча. Сустрэча, якая змяняе. Бо Бог у дзень адпусту хоча сказаць кожнаму з нас нешта асабістае, нешта важнае. Ваша парафія мае сваю гісторыю, якую узгадаў таксама ксёндз пробашч ваш. Гісторыю перадусім напісанай малітвамі, працай, ахвярай людзей, якія жылі тут да нас. Пакаленне вернікаў прыходзілі ў гэты касцёл са сваімі радасцямі, напэўна, і са сваім болем. Прыносілі плёны сваёй працы, але перадусім яны прыносілі ў гэтую святыню сваю веру, свае сэрцы. І калі мы сёння стаім перад алтаром, то варта усвядоміць таксама, што мы не першыя, і хвала Пану, што і не апошнія. Як некалі старажытныя хрысціяне прыходзілі да магіл мучанікаў, так мы, дарагія, прыходзім сюды, каб ушанаваць нашу нябесную апякунку, святую Філамену. Маладую дзеву, мучаніцу, якая сваім жыццём паказала, што сапраўдная веліч чалавека не ў гадах, не ў гадах і не ў тытуле, не ў багацці. Сапраўдная веліч чалавека у чысціні сэрца і непахіснай вернасці Хрысту. І таму сённяшняя ўрачыстасць — гэта перадусім сустрэча з Хрыстом. Сустрэча з Хрыстом, які праз заступніцтва нашай святой хоча дакрануцца да кожнага з нас. Гэта таксама Божае запрашэнне. Божае запрашэнне, каб мы праз яе заступніцтва абнавілі сваю веру, аднавілі надзею і умацавалі любоў. Дарагія мае, Філамена была звычайнай дзяўчынай, дачкой грэчаскага кіраўніка, які прыняў хрысціянства, але яе жыццё раптам апынулася перад выбарам. Ці паддацца спакусе ўлады зямнога шчасця, ці захаваць вернасць абяцанню, якое яна дала Хрысту. Цэзар Дыяклецыян, уражаны яе прыгажосцю, захацеў узяць яе за жонку. Але Філамена рашуча адмовіла, бо яна дала абяцанне чысціні Хрысту. І ў гневе Цэзар асудзіў яе на жорсткія катаванні, яе бичавалі, кінулі ў Тыбр з якаром на шыі, прабівалі стрэламі. Але Бог цудоўным чынам яе ратаваў, і нарэшце
яна прыняла смерць, як пішуць некаторыя гісторыкі, праз адсячэнне галавы. Дарагія мае, у свеце, дзе нават дарослыя часта капітулююць перад спакусамі, яна, дзяўчына 13 гадоў, выбрала шлях крыжа. Калі мы глядзім на яе гісторыю, ведаеце, дарагія мае, то мы бачым не драму мучаніцтва, а мы бачым прамень надзеі. Катаванні, бичаванні, вада з якаром на шыі, стрэлы, якія прабівалі цела, усё гэта магло б зламаць любога чалавека. Любога. Але яе трымала вера і любоў да Хрыста. Культ святой Філамены хутка распаўсюдзіўся пасля адкрыцця яе рэліквіі. Святы Ян і Марія В'яней, пробаш з Арс, ён меў да яе асаблівую пабожнасць і дзяліўся, што шмат цудаў у сваёй парафіі атрымаў менавіта праз яе заступніцтва. Ён казаў так: няма такой ласкі, якую нельга было б выпрасіць праз святую Філамену. Таму, дарагія мае, мы сёння тут, у святыні, якую з Божага провіду яна сабе абрала, каб быць нам дапамогай на дарозе нашай веры. Дарагія мае, Божае Слово, скіраванае да нас, апавядае прыпавесць пра 10 паннаў. І ведаеце, гэтая прыпавесць пра чуйнасць, пра гатоўнасць і пра чаканне. Але таксама пра ўнутраны стан сэрца, якое можа быць напоўнена святлом або можа быць пагружана ў цемру. Аб гэтым сённяшняе слово. І гэтае слово вядзе нас проста да сэрца, да істоты духоўнасці святой Філамены. Маладой дзяўчыны, а адначасова глыбока сталай хрысціянкі, якая ў сваім кароткім жыцці паказала свету такія 3 цноты: вера, чысціня і адвага. Адвага ажно да смерці. Калі ў 1802 годзе у катакомбах святой Прысцыліі ў Рыме быў знойдзены саркафаг святой Філамены, на ім былі выразаны 4 знакі: якар, стрэлы, пальма мучаніцтва і яе імя. Дарагія мае, кожны з іх гаворыць пра нешта важнае. Якар. І гэта не выпадковасць. Якар у хрысціянскай традыцыі, асабліва ў часы пераследаў, быў знакам надзеі і веры, замацаванай у Богу. Дарагія мае, якар не патрэбны, калі лодка стаіць на беразе. Якар кідаюць падчас буры. Каб карабель не быў знесены на скалы. І для святой Філамены якар быў не проста вось гэтай выявай на саркафагу. Гэта быў сімвал яе унутранай трываласці. Калі хвалі пакут і пагроз хацелі яе разарваць, яна трымалася за якар сваёй душы, веру ў Хрыста і надзею у яго абяцанні, што Бог верны свайму слову. Таму, калі была пастаўлена перад выбарам паміж жыццём і вернасцю, менавіта тады кінула свой жыццёвы якар глыбока ў Божае сэрца. І мы, браты і сёстры, патрабуем такога якару. Бо жыццё – гэта мора, якое не заўсёды спакойнае. Вы добра аб гэтым ведаеце. Часам вецер спакус хоча нас знесці, часам хваля праблем, яна накрывае нас з галавою. Без якару наша душа можа быць занесена ў небяспечныя воды. І можам страціць жыццё. І гэты якар – гэта наша надзея на Бога.
Калі хвароба, мы трымаемся Яго, Бога. Калі крызіс у сям'і, мы трымаемся Яго. Калі губляем працу, сілы, спакой, мы трымаемся Яго, Бога. Бо ў ім наша надзея. Таму ў пілігрымцы надзеі, да якой нас кліча юбілейны год, якар – гэта сімвал трывалай веры, якая не дазваляе нам страціць кірунак. Дарагія браты і сёстры, мы ведаем, што якар у марской справе трымаецца на нечым трывалым. Або на дне мора, або на скале пад вадой. Калі б ён апусціўся ў пясок ці гліну, ён бы хутка вырваўся і карабель зноў апынуўся б у небяспецы. І таксама ў нашым духоўным жыцці надзея трымаецца толькі тады, калі яна укаранёна ў трывалай скале, у Езусе, нашым Пану. Калі ж яна трымаецца на зямных рэчах, напрыклад, на грошах, на ўладзе, на здароўі толькі, то яна можа лёгка сарвацца. Святая Філамена выбрала сваю скалу, і гэтай скалой быў Хрыстус. Таму яе якар вытрымаў нават шторм мучаніцтва. 13-гадовая дзяўчына. Наступны сімвал на саркафагу – гэта пальма. У старажытнасці яна была знакам перамогі. Ведаеце, у антычнасці пальмавую галінку давалі пераможцу спаборніцтваў. Аднак у хрысціянскім кантэксце гэта знак перамогі над грахом, чысціні сэрца і душы, якая цалкам належыць толькі Богу. Паглядзіце, Філамене было каля 13 гадоў, калі яна вырашыла аддаць сваё жыццё Хрысту ў дзявоцтве. І гэта быў не капрыз юнай дзяўчыны. Гэта плод сталага жадання, яе прагнення, каб усё яе цела і душа належалі толькі яму, збаўцы. І калі імператар Дыяклецьян запатрабаваў, каб яна стала яго жонкай, знешне гэта быў бы гонар, трон, багацце, уплыў. Але яна адказала: «Я не магу, я належу іншаму валадару». І ведаеце, гледзячы на сучасны свет, што ён прапаноўвае чалавеку сённяшнім, чаму ён вучыць сённяшняга чалавека, асабліва маладога, паўстае пытанне, ці мае сёння сэнс чысціня сэрца? Ці не здаецца яна састарэлай, непрактычнай, нежыццёвай такой вось? У свеце, які кажа: «Рабі тое, што ты адчуваеш, слухай толькі сябе». У гэтым свеце святая Філамена стаіць як жывы знак таго, што азначае свабода ад пажадлівасці і эгаізму. Дарагія мае, чысціня – гэта не толькі справа цела. Гэта пастава сэрца, якое не дзеліцца паміж Богам і светам. Гэта сэрца, якое кажа: «Хачу быць святлом, не толькі свяціць, але быць чыстай пасудзінай для святла». Углядаючыся ў постаць нашай святой мучаніцы, запытай сябе, брат і сястра, ці празрыстае маё сэрца? Ці мае думкі, мае жаданні, мае рашэнні напоўненыя любові, якая шукае Бога? Ці я даглядаю сваю душу так, як даглядаю сваё цела? Святая Філамена паказвае нам, што найбольшыя перамогі – гэта тыя, якія адбываюцца ў тым, што не бачна. Перамога над самім сабой. Вось гэта праўдзівая перамога. Далейшы сімвал – гэта стрэлы.
Яны, дарагія мае, стрэлы, гэта знак катаванняў, праз якія наша святая прайшла. Яна была бичаваная, зняволеная, патопленая, прабітая стрэламі. Але гэтыя стрэлы не былі канцом. Яны сталі сведчаннем адвагі, якая не ведае кампрамісу са злом. І сёння мы гаворым не пра фізічную адвагу, але пра адвагу духоўную, пра гатоўнасць жыць у праўдзе, вернасць сумленню, адвагу казаць так, нашае так Евангеллю, Божаму Слову, нават калі гэта каштуе. І запытаем сёння, што ёсць маімі стрэламі? Што ёсць маімі стрэламі? Магчыма, гэта насмешкі за тое, што я занадта веру. Можа, здзекі, можа, страта пасады, бо я вырашыў быць сумленным. Магчыма, складанасці ў сям'і маёй, непаразуменне. Можа, гэтымі стрэламі адзінота, якую я перажываю, душэўнае цярпенне. Усё гэта стрэлы. Аднак варта таксама спытаць сябе, ці мы не ўцякаем занадта лёгка, калі сустрэнемся з такімі выпрабаваннямі? Ці не хаваем сваю лямпу пад пасудзінай, калі пачынае дзьмуць вецер? Філамена не ўцякла. Яна прыняла стрэлы. Прыняла з любоўю, свабодна, з пераканання, што нічога не аддзяліць яе ад Хрыста. І вось гэта мера святасці. На яе саркафагу знайшлі таксама імя Філамена, што азначаюць умілаваная або моцная. Дарагія мае, імя таксама не выпадковасць. У Бібліі імя апісвае тоеснасць чалавека. Філамена была умілаванай Богам і моцнай сілай яго духа. Ці ж гэтага нам бракуе? Усведамлення, што мы так сапраўды умілаваныя, што наша вартасць не залежыць ад таго, што мы маем, як мы выглядаем, чаго мы дасягаем, але ад таго, ці мы трываем у Божым святле. Дарагія, гэта глыбокая праўда. Мы ўсе умілаваныя Богам. Мы Яго умілаваныя. І калі мы гэта памятаем, то ні шторм, ні стрэлы, ні спакусы не могуць нас зламаць. Браты і сёстры, Евангелие кажа, што 5 паннаў былі разважлівыя, мудрыя, яны мелі алей. Гэта значыць веру, чысціню сэрца, адвагу. Яны былі гатовыя. А 5 былі неразумныя. Нібы чакалі, але ім бракавала зместу, ім бракавала жыцця, глыбіні такой, жыцця. Святая Філамена, дзяўчына маладая, але духоўна сталая. Яна была той, што мела евангельскі алей. І праз яе Бог здзяйсняе цуды да сённяшняга дня. Упэўнены, што яна выпрошвае патрэбныя ласкі і цуды, здзяйсняюцца цяпер, нават у гэтую хвіліну. А як ёсць з намі? Ці мая вера, можа, гэта толькі знешнясць? Ці маё сэрца яно чыстае? Ці я маю адвагу быць сабой у Хрысце? Дарагія мае, няхай гэтая адпустовая імша будзе для нас як хвіліна цішыні, у якой мы спытаем Бога: Пане, ці мая лямпа свеціць? Ці не бракуе мне алею адвагі, чысціні, веры? Дарагія мае, сёння мы пакінем наш касцёл з благаслаўленнем,
Але галоўнае таксама пакінуць яго з моцным рашэннем, з пастановай, быць вернымі Богу, як Філамена, жыць чыстым сэрцам, як яна, і не страчваць надзеі нават у самых цёмных начах жыццёвых. І калі жыццёвы шторм выпрабаванняў зноў падымецца, то памятайце, дзесьці удалечыні ужо свеціць маяк. Гэта наша вера, гэта Хрыстус, а побач з ім наша святая Філамена, якая заўсёды моліцца за нас. Святая Філамена, молися за нас. Амин. Повстанем и вызнаем нашу веру. Творителя неба и земли, всякого важного и неважного, единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего однородного, за Христа народженного, и разрушителя грехами, Бога одного, святого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от несворного, одиносудного Отцу, разве Бога все сталося, и Он для нас людей, и для нашего избавления зашел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похоронен, и на третий день воскрес по Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один святых католических апостольских костел, вызнаю один рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Про заступництво святой Филомены, мученицы, узнесем до Бога Отца нашей супольные молитвы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з адданасцю і ахвярнасцю яны сведчылі ў свеце пра вучэнне Христа. О Божа наш, в гэты дзень пачуй нашу молитву. Молімся за святароў, асабліва прысутных сярод нас на чале з нашым ардынарыем, шаноўным ксяндзом біскупам, юбілярам гэтага года, Владимиром, і за ўсіх святароў, хто абвяшчае Божае Слово, каб сваёй апостальскай працай яны памнажалі Божую хвалу. О Божа наш, гэты дзень пачуй нашу молитву. Молімся за моладзь, каб пра сваю працу на карысць касцёла яна атрымала шчодрае Божае благаслаўленне. О Божа наш, гэты дзень пачуй нашу молитву. Молімся за новыя пакліканні да Божай службы, за ўсіх хлопцаў, якія сёння з'язджаюцца ў Гродна, каб заўтра здаваць уступны экзамен на паступленне ў нашу семінарыю, каб выбраныя Езусам Христом неслі свету спакой і згоду, а таксама былі вернымі сведкамі Яго Евангелия. О Божа наш, гэты дзень пачуй нашу молитву.
Молимся за ўсіх, кому мы абяцалі малітву, хто нас прасіў о малітве, за хворых, церпящих з наших сем'яў, з нашай парафіі, тых, хто ў шпіталі знаходзіцца. Асабліва за пані Дануту, касцельную гэтай святыні. Каб Бог найвышшы ўсім благаславіў сілы здароўя. Молімся за ўсіх, хто прычыніўся да гэтай урачыстасці, праз усе найбліжшыя дні дбалі, стрыміліся, упрыгожвалі і кветачкамі, і спратваннем. Кожнаму няхай добры Бог спашле дары і ласкі. Молімся за ружу святой Філамены, якая тут, у нашай парафіі, існуе. Няхай кожнай, хто прыналежыць да гэтай двадцаткі, на чале з Аляторкай, Кацярынай, святая Філамена выпрашае у Бога патрэбныя дары ласкі. Таму за вас, шаноўныя, хто моліцеся на ружанцы, у вашых інтэнцыях, за вашыя сем'і, няхай Езус благаславіць. О, Божа наш гэты дзень. Молімся за нашых памерлых, тых, хто узносіў гэтую святыню, тых, хто маліліся праз гэтыя стагоддзі і апошнія часы, калі аднаўлялі гэтую святыню ў 2000 годзе разам з шаноўным ксяндзом Здзіславам, былым пробашчам. Няхай усе, хто адышлі ў вечнасць, цешацца Божым Христовым валадарствам. О, Божа наш гэты дзень, пачуй нашу малітву. Молимся за нас, сабраных на гэтай Еўхарыстыі, ва урачыстасць святой Філамены, нашай апякункі, каб мы разумелі вартасць уласнага цярпення і умелі ахвяраваць яго Богу. О, Божа наш гэты дзень, пачуй нашу малітву. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, падтрыманыя заступніцтвам святой Філамены, былі заўсёды гатовыя абараняць нашу веру. Праз Хрыста, Пана нашага. Як той хлеб, хто ж матерня получить, хай як вяра нас любов'ю злучить, як той келих лучить кроплям Бога, так нас Христе об'єднай для Бога, як той хлеб, хто ж матерня получить, хай як вяра нас любов'ю злучить, як той келих лучить кроплям Бога, так нас Христе об'єднай для Бога. О, наш пастир руки свою звяри мовчані, нас веди дорогой за собою, свой костюм как не пропала марно, как мы стали им одной семьёю. Як той хлеб, что ж нам зерня получить, хай як вяра нас любов'ю злучить, як той келих лучить кроплям Бога, так нас Христе об'єднай для Бога. Як той хлеб, що ж нам зернятко влучить, хай як вяра нас любов'ю злучить, як той келих лучить кроплям Бога, так нас Христе об'єднай для Бога. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутній. Нехай вам
прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, мы приносим Тебе офиарные дары, отдающие пошану святой Панне и мученице Филомене. Прими их ласкаво, подобно як прийняв її життя у офіару, праз Христа Пана нашого. Амінь. Пан з вами. И с духом Твоим. Упору серце. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Соправды годно это и справедливо, слушно и зблагоговенно, как мы завсюди и всюди Тобі складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный, вечный Боже, Ты праз мучеництво святой Филомены показал чудо своей ласки, боя на наследующих Христа уславила Твое имя, проливши кровь за веру. По Твоей воле моц выявляется у слабости. Ты умацовываешь слабых людей, как яны свідчили об веры. Праз Христа Пана нашего, тому с анgelами у небе, мы прославляем Тебя на земле, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинах. Соправды Боже, Ты святый, криниця усілякої святости. Тому просим Тебе, освяти эти дары росой Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки и взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чином нам по вечері узяв келих. Знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чиніте на мою пам'ять». Гэта великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына,
Ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiejan po всім świecie. Udoskonaliał go w lubowi razem z papą naszym Leonem XIV, biskupem naszym tu присутним Władimирem i всім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе браннікам, са святымі апостоламі, са святой Філаменай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падаваліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Раз Христа с Христовым Христе, Табе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праздну все веки вечные. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавця нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Супокой нам всему.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру Верховную. Пане, я не вартий, как ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Мои дорогие заўсёды да камоні святой складаем руки крыжам. Вядома, каплічка невялічкая, тому можна настоячи, больш-менш так. Дайте это знать, святого, які буде уделять камоні, чтобы до камоні святой. Под Твоей приходим двери, под Твоей приходим двери, ширим сердцем полной веры, ширим сердцем полной веры, что под видом скрытых хлебов, что под видом скрытых хлебов придет Бог. И душу мне избавит снова. Молимся. Благословенный Боже, всякого всіх святих, и особливо отдачу святой Филомену, и уславленный венок чистине и венец мученичества, возможно святого сакраменту учени, как мы мужно переодоливаючи спокусы, досягнули небесной славы, праз Христа Пана нашего. Теперь благословение святейшего сакраменту, летание до святой Филомены, вам час устроится процессия навколо костела, и после того мы спеваем, себе выхваляем, пусть благословится на святейшем сакраменте и промовит наши вдячности святым бискупу. Будь завсёды похвалены всеми народами,
маленькой воронской каплицы сёння сонца нязвыкла залоціць алтар, прамаўляе на вуку замбоны святар, ён дзеліцца з намі верай, дарам. Чуем з вуснах святарскіх мы Божие Слово, бо задача яго адрадзіць нас нанова. Ён гаворы пра шлях насцярністы братоў, ускалыхае думкі дачок і сыноў. Яго клопат для неба нас заваяваць, каб мы Божымі дзецьмі урэшце змаглі стаць. Яго вочы іскрацца цяплом дабрынёй. Бо ён дзеліцца шчодра любоўю сваёй. Біскуп наш, дарагі, вы часцей будьце з намі, насычайце нас вернікаў тымі дарамі, што з нябёс вам шчодра пан Бог пасылае, і для грэшнага люду праз вас памнажае. Ваша Экселленция, поважаемый ксёндз-біскуп Владимир, мы шчыра дзякуем пану Богу, што прывёў вас у нашу парафію. У гэты цудоўны дзень на святой імшы сабралася шмат людзей, каб з усёй удзячнасцю сказаць вам вялікае дзякуй за тое, што вы знайшлі час наведаць нашу капліцу святой Філамены. Цешымся, што можам разам удзельнічаць у святой малітве. У гэты юбілейны год вашага дня нараджэння мы, вернікі, сардэчна жадаем, каб добры Бог вёў вас і заўсёды дапамагаў у служэнні, заснаваным на праўдзе і любові. Жадаем вам усё сваё жыццё ісці за панам Богом. Няхай ваше сэрца перапаўняецца шчырай любов'ю, якой вы падзеліся з патрабуючымі. Каб на небе пана вы збіралі толькі каласы шчырай людской падзягі і уважнасці. Хай ад Бога Отца вам здароўе і сіла даецца, і к сэрца Ісуса праменіцца ваше сэрца. Хай ад Духа Святого даецца вам мудрасць і ўменне, а ад Маці Божай ласкавасць, разважнасць і ўменне. Няхай моцнае здароўе і энергія суправаджаюць вас цягам доўгіх гадоў жыцця, прыносячы задавальненне і радасць ад усяго, што дасягнута, і дазваляючы ставіць мноства новых мэт. Моцнай веры, даўгалецця, Божай ласкі. Проста ўдзячны і вельмі руплівы. Гэтыя словы, ксёндз Віктар, пра вас. Вы нам даеце духоўныя сілы, вельмі шануем і любім мы вас. Хай Божая Маці плашчом атуляе, там Езус паказвае шлях, і ў час нялёгкі заўжды абдымае, прыць здароўе і думак размах. Шчырая аддзяч Божа. Вельмі хочам долучыцца к віншаванню і мы, вернікі касцёла святого Юрія, якія разам з капліцай святой Філамены утвараем одну парафіяльную супольнасць. Мы не маглі застацца ў баку і выказаць сёння радасць з нагоды таго, што вы, шаноўная эксцэленцыя, ксёндз-біскуп Владимир, завіталі сёння ў нашу парафію. Шановні ординарії, хочемо таксама повіншаваць вас з юбілейным днем нараджэння, які ви зусім нядаўна святкавалі. Нашы дзеткі спяшаюцца вам штосьці сказаць. Паважаны ксёндз-біскуп Владимир, дазвольце з юбілеем вас павіншаваць. Здароўя, Божай ласкі, дабрабыту, ад сэрца кожнага вам шчыра пажадаць. Няхай ваш шлях благословленным будзе, надзея ў сэрцы цепліцца заўжды. Найлепшае жаданне вам складаем дарослыя і дзеці, усе мы. Вам жадаем радасці, натхнення, людской удзячнасці, добра і цеплыні.
у службі Богу, католицькому костюлу на нашій любій Гродненській землі. 50 год вашего жыцця – гэта не толькі юбілей гадоў, але і юбілей сэрцу, што належыць Христу. Гэта шлях душы, што слухае, моліцца, што адказвае на кожны заклік. Гэта плён духоўнай сталасці, як вінаград, што спее пад сонцам ласкі. 5 дзесяцігоддзяў, як 5 ружанцовых таямніц, кожная з якіх сведчыць пра глыбіню Божай любові. Паважаны ксёндз-біскуп Уладзімір, ідзіце і далей шляхам веры, надзеі і любові, бо ваша паслуга нам вельмі патрэбная, як струмень у пустыні, што напаўняе нашы душы жывою вадою. Няхай ваш жыццёвы шлях заўжды будзе пад абаронаю нябёсаў. Няхай наступныя гады вашага жыцця будуць як новы псалм, напісаны на нотках ласкі, а ваше служэнне як голас арханёла, што кліча ўвесь час і ўсіх нас да святасці. У цішыні святыні Варнанскай парафіі, дзе кожны камень тыхае малітвы, мы заўжды рады бачыць вас, наш духоўны Отец. Ваша прысутнасць, як промень ласкі, як знак таго, што Бог блізка, што касцёл жывы. Дзякую вам за слово, што сагравае сэрца, за позык, поўна разумення, за крок, што набліжае нас да Христа. Мы ўзносім малітвы за вас, за здароўе, за силу, за святло, что вы несете. Нехай Пан вядзе вас далей, нехай кожны дзень будзе плёнам любові і веры. Мы рады, што вы з намі і молімся, каб яшчэ не раз сустрэцца на гэтай зямлі, што моліцца разам з вами. Молодые Степанов, брати і сестри, поважані святари, клірик, Слава хани дітки, люба і молодь. Дорогі мої, велике дякую за таке слово і віншування, передусім за дар супольної молитви. Справді, сьогоднішній день, на тижні його звичайний день, але на самой справі він незвичайний день. Бо мы собрались тут, прославляючи святое ім'я Бога, разом з нашою святою Філоменою. І тому ось ця надзвичайність, вона у кожному нашому слові, у кожній нашій молитві. Бо кожне споткання з Богом живим – це особливий момент, це незвичайний момент. Це момент, коли Бог приходить, наповняє моє життя, моє серце своєю присутністю, каже просто таке слово: «Я с тобой назавсюду. Я буду любить, люблю и буду любить тебя, тебе до совершения веков. Вечно, вечно». І ось сьогоднішня урочистість, гонор нашої святої Філомени, справді з'являється таким надзвичайним днем, дякуючи знову ж вашій присутності. За гэта хочу подякувати вам, за свідчення вашої віри, за святую віру, яку несете у своєму серці про життя. Яна вельми шкірая, це бачно, вона вельми покорна, яна правдива, яна пережитая кожний день вашого життя. Велике дякую за те, що ви передаєте цю віру наступним поколінням. Гэтым деткам, якія так сёння прыгожа маліліся разам з намі, вытрымалі ў гэтай малітве ўжо, я ведаю,
Гэта таксама сведчанне, што вы перадаеце гэтую веру з пакалення ў пакаленне. Мы глядзім на іх з надзеяй, але мы таксама не ўпэўнены у тым, што яны сённяшнія. Бо яны ўжо цяпер уносяць у жыццё касцёла вельмі шмат. У сваіх домах, у школах, сярод сваіх сяброў. Таму я вельмі сёння ім удзячны. І за гэтыя шарики на самом пачатку, і за гэтыя кветкі, і за словы прывітання, і за словы віншавання. Это сапраўды кранае сэрца, і хочацца вас проста ўсіх абняць, як я кажу заўсёды. Але гэта сапраўды так. Абдымаю вас сваёй малітвай і сэрцам сваім. Запэўніваю ў сваёй малітве таксама. І прашу вас далей маліцца за нас, святароў, каб мы былі вернымі свайму пакліканню, каб мы заўсёды разумелі чалавека так, як гэта робіць сам Христос, найвышэйшы наш святар, наш пастыр, добры пастыр, каб мы былі паводле яго сэрца, паводле сэрца Езуса, ціхія, пакорныя, поўныя любові, дабрыні. Таксама узгадваў ваш спрож завтра. Таксама вельмі важны дзень у нашай дыяцэзіі, не толькі ў нашай, бо уступныя экзамены для хлопцаў, якія прыйдуць у нашу семінарыю гродзенскую. Таму прашу вас аб малітве ў іх інтэнцыі, моліцца ў іх інтэнцыі семінарыстаў нашых, якія толькі што вярнуліся з пілігрымкі, былі ў Рыме, вялі моладзі, бачылі гэты малады касцёл, і узмоцненыя таксама малітвай папы, благословеннем папы, вярнуліся далей праходзіць гэтую фармацыю інтэлектуальную, духоўную і чалавечую фармацыю у нашай альма-матер Гродзенскай, у нашай семінарыі. Таму удзячны вам усім святарам за супольную малітву, за паслугу ў канфесіянале, за ваше трыванне пры Христе, за ваше таксама любоў да касцёла. Дзякуй вам, шановныя святары. І дзякуй кожнаму з вас яшчэ раз за вашу прысутнасць і за дар вашай малітвы. Ведаеце, я для сябе, дзякуючы запрашэнню вашага пробушча, адкрыў для сябе постаць святой Філамены. І сапраўды яна вялікая. Калі чытаў біяграфію святога Яна Марія Віянея, і ввогуле, можа, хтось читав, там може таке документальне про Барс-Арс, сапраўды ён там узгадував про святую Філомену, а я як забыл. Так ось Бог так захотел, как еще раз припомнил об этой великой святой и заступництво вельми моцное. С вами и с Духом Твоим. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша в імені Пана, який створив небо і землю. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Ми хочемо Бога.